Святый Михале Арханёле, ангельских войсков славный князь, хвалы ты, Божия оборонца, и Беларуси опекун. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Будь оборонцем у змаганні, нас бережися род спокус, каб дух антихриста не забив, знов скинь у пекло сатану. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Хвала одиному будь Богу, Його аньоли бачать твар, що перед троном Божим вечно у захопленні взносять спів. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. І Духа Святого, Амен. Пан з вами. І з Духом твоїм. Умиловану Христі, пану, брати і сестри, починаємо наше 40-годинне набаженство перед урочистостю святого Михала Арханьола, патрона нашей парафії. Тому представимо наші просьби, наші інтенції. А як завсёды у суботу просим так само заступництва Найсвятейшей Марии Панны, Пани Ясногорской, и будем молиться об умацнении у веры, о опеку Матери Божией, потребной ласки для семьи Романенко, для Галины, Александра, Татьяны, Александра. А так само представим усе наши просьбы и интенции, за якими приходим пред алтар нашего Пана Бога, каб, удзельнічаючы у гэтай Эўхарыстыі, мы атрымалі патрэбныя ласкі. Каб годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Пана Бога за нашыя грахі, за нашыя занядбанні. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую
заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, Ти сярод покорных і убогих обрав найсвятейшую Панну Марию, каб яна стала маті збавцы. Дай просим, каб ідучи за її прикладом, ми приносили Тебе плен щирой веры і ускладали на Тебе усю надею на збавление. Праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Захары. Я поднял свои вочы и убачил. Вось человек с землярадным шнуром. Я спытаўся, куды ідзеш? Ён адказаў мне, памераць Иерусалим и поглядеть, якая ширыня яго и якая даўжыня яго. И вось анёл, які гутараў са мною, выйшаў, а другі анёл скіраваўся яму насустрэч і сказаў, бяжы і скажы гэтаму юнаку, Иерусалим застанецца горадам без муроў. Так шмат будзе ў ім людзей і жывёлы. І я стану для яго, кажа Пан, вогненным мурам, навокол і буду слава ягонай пасярод яго. Весяліся і радуйся, дачка Сіёна, бо вось я іду і пасялюся пасярод цябе, кажа Пан. І многія народы прыйдуць да мяне ў дзень той і стану для яго народным. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан збереже нас, як свой статок пастир. Пан збереже нас, як свой статок пастир. Слухайте, народы, слово Пана, обвещайте на далеких выспах и кажите, хто рассеяв Ізраїль, той збере його, і буде берегчи його, як пастух свой статок. Пан збереже нас, як свой статок пастир, бо Пан откупив Якуба, уратував з руки мацнейшого, чим його, і яны прийдуть і будуть співати на вишинях Сіона, і схиляться до добротаў Пана. Пан збереже нас, як свой статок пастир. Тады дзяўчына будзе весяліцца ў танцы, і юнакі разом со старыми. Я змяню их плач на радость, сутешу их и развеселю пасля смутку. Пан збереже нас, як свой статок пастир. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Zbawca Jezus Chrystus zniszczył śmierć i oświetlił Ewangelium życia. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Chwała Tobie, Panie. Калі Езус маліўся у самоце, вучні далучыліся да яго і спытаўся ў іх: «Кім лічаць мяне народ?» Яны сказалі ў адказ: «Янам Хрысціцелям». Іншыя: Прабачце. У той час, калі ўсе здзіўляліся ўсяму, што рабіў Езус, ён сказаў сваім вучням: «Пакладзіце сабе ў вушы словы гэтыя, бо Сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі людзей». Але вучні не зразумелі сказанага, таму што гэта было схавана ад іх, каб яны не спазналі. Запытацца ж у яго пра сказанае баяліся. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Паважаныя браты і сёстры, трываем у, можна сказаць, такім важным часе падрыхтоўкі да урачыстасці Міхала Арханёла, патрона гэтай мясцовасці, вашай парафіі. І пробуем як мага найлепш падрыхтавацца, каб добра перажыць гэтую урачыстасць. Сёння мы раніцай разважалі з вамі, чым з'яўляецца малітва і навошта яна патрэбная, і якія віды бываюць малітвы. Але сёння, яшчэ вечарам, хачу з вамі паразважаць на тэмат веры. Езус кажа такія словы: «Вера без учынкаў мёртвая». І чым з'яўляецца вера? Вера, яна можа быць рознай у кожнага чалавека. Напрыклад, калі чалавек не будзе верыць у тое, што ён зможа пабудаваць дом, што з цягам часу, пасля гэтых намаганняў, цяжкасцяў пры будове ён зможа у яго пераехаць, не маючы веры, ён гэтага не асягне. Ці, напрыклад, чалавек хоча навучыцца замежнай мовы. Без веры ў тое, што яму гэта атрымаецца, ён не зможа гэта зрабіць, яму цяжка будзе гэта рабіць. Без веры ў тое, што розныя абавязкі, розную працу, якую мы хочам зрабіць, нам яе будзе цяжка рабіць. Калі не будзем верыць у тое, што пачынаючы, напрыклад, палоць агарод, і калі мне гэта не ўдасца, то нам гэта будзе цяжка рабіць. Вера ў Пана Бога, яна перадаецца праз нашых продкаў, праз нашых бацькоў, дзядуляў, бабуляў. Бываюць такія моманты ў жыцці чалавека, што пазнае Пана Бога ў дарослым жыцці, праз сваіх знаёмых, дзесьці праз нейкія сітуацыі жыццёвыя чалавек пачынае верыць у Пана Бога. Вера ў Пана Бога дае сэнс жыцця, бо мэтай нашага жыцця што з'яўляецца? Аглядання Бога ў небе тварам у твар. Дзеля чаго мы тут збіраемся? У гэтым прыгожым месцы, у пабудаваным, можна сказаць, у цэнтры горада. Збіраемся дзеля таго, каб праз малітву узмацніць нашу веру ў Пана Бога. І вяртаючыся да гэтых слоў, якія нам кажа Езус Хрыстус, вера без учынкаў мёртвая. Мы можам казаць прыгожыя словы, што мы верым у Пана Бога, што мы часта молімся і гэтак далей,
Але калі мы не будзем пацвярджаць нашыя словы канкрэтным дзеяннем, канкрэтным чынам, то наша вера будзе мёртвая. І каб гэта лепей зразумець, давайте з вами зробім такі эксперымент. Падымем уверх любую руку, правую, левую, адважна, не стыдайцеся. Так, падымайце, так. І падымем уверх указальны палец. Бачыце, што вы зрабілі? Указальны палец вось гэта. А гэта вялікі палец. І што праз гэты вось эксперымент я хочу вам сказаць? Што чалавек можа слухаць, але ён будзе паўтараць за нашым целам, паўтараць за нашымі ўчынкамі. Зараз, вось бачыце, вы мяне чуеце, але выконвалі тыя дзеянні, якія я вам паказваў, хаця казаў штосьці іншае. І штосьці падобнае можа адбывацца ў жыцці хрысціяніна, які кажа адно, а робіць зусім іншае. Калі мы хочам асягнуць тых вартасцяў, якія мы вызнаём, то мы павінны паказваць сваім жыццём праз нашы ўчынкі. Часамі бывае так, я пытаюся у людзей, чи ты хочаш быць святым? Адзін мне адказвае, куды там мне да святасці, я тут жонкаю ругаюся, з дзецьмі часамі нейкія сваркі, часамі могу матам ругнуцца, ці там алкаголя выпіць. Пытаюся у жанчын, штосьці падобнае таксама адказваюць, што тут часамі накрычу на мужа, на дзяцей, дзеці непаслушныя, гэтак далей. Але у гэтым ужо існуе памылка. Мэта нашага жыцця – гэта святасць. Святасць, яна пачынаецца менавіта тут, на зямлі, не дзесьці пасля нашай смерці, але менавіта тут. І каб мы прагнулі гэтай святасці праз нашыя ўчынкі, праз нашу малітву, праз нашыя ўчынкі мы імкнёмся да святасці, да мэты нашага жыцця. І няхай кожны дзень нашага жыцця будзе тым днём, што мы будзем набліжацца да Пана Бога. Праз малітву, якая напоўненая верай, каб мы з верай заносілі нашу малітву і каб мы таксама давалі добры прыклад з нашага жыцця іншым людзям, якія нас акружаюць. Бо прыклад найлепей бяруць людзі з таго, што яны бачаць, праз нашыя ўчынкі. Не, канешне, праз нашыя словы, але, канешне, нашыя словы яны павінны пацвярджацца канкрэтным дзеяннем, канкрэтным чынам. Я чалавек, веруючы, хрысціянін, католік, вызнаю Езуса Хрыста, моцна веру ў Яго і гэта пацвярджаю спосабам свайго жыцця кожны дзень. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі узнясём да Айца Нябеснага нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён няспынна аднаўляўся і ачышчаўся праз пакаянне сваіх вернікаў. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз набажэнствы да Маці Божай яна вызвалілася ад загана. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб міласэрны Бог дапусціў іх да ўдзелу ў хвале беззаганнай Маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Марыя выпрасіла для нас ласку руплівасці ў службе Богу і людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя просьбы праз Хрыста, Пана нашага. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь наивысшейшую
дзяўчае крыжовай, ён сам прыходзіць у сваёй любові. Мы на алтар хлеб і віно складаем, словы Христа святар зноў вымаўляе. Гэты дары духа, моц святога перамяняе в цела і кроў Христову. Моліцеся, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх На праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Прымі, Пане, гэтыя дары нашай адданасці, якімі мы ушаноўваем справу бязмежнай любові Твайго Сына і ученіка прыклад Найсвяцейшай Панны Марыі, умацаваў нас у любові да Цябе і да бліжніх, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вамі, І з Духом Твоїм угору серце, зносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Христа, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра ксяндза Яна і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Амин. Молимся до Айца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийти володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова,
и будь оздоровлена душа моя. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова заховай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добры Езу, пачуй мяне, у сваіх ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого барани мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. Навеки вечные, аминь, навеки вечные, аминь. Молимся. Ласкавый Боже, мы приняли Евхаристичный посилок у день успомину Найсвятейшей Панны Марии, учеников мы верно и шли за яе прикладом, и отдано служили справе нашего откупления, праз Христа Пана нашего. За хвилину перед благословенством еще занесем наши супольные молитвы за заступництвом Найсвятейшей Маті Częstochowskiej, а после благословенства будет установление адорации Найсвятейшего Сакраменту. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Z taką czułością, z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz. Z dziecięcą ufnością spieszymy do Twoich stóp z naszymi wspólnymi prośbami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to w nieustannej i najgorącej modlitwie i powtarzamy: pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boga, Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza u Boga, szafarko łask wszelkich,
Matko Świętej Wytrwałości, tronie miłosierdzia Bożego, Wszechmocy błagająca, poręko naszego zbawienia, pogromczyni mocy piekielnych, kotwico naszej nadziei, umocnienie słabych, ucieczka uciśnionych, wybawicielko głodnych, opatrzności ubogich, cudowna lekarka w chorobach, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, patronko misji świętych, wychowawczyni powoleń kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, czulo matko sierot, zbawienie umierających, Panie naszych losów, przewodniczko pewna do nieba, obrono nasza na sądzie, wybawicielko szczyśca, opiekunko nasza, która wstawiasz się za nami do Boga we wszystkich naszych prośbach, także w tych, które zanosimy podczas tej mszy świętej składkowej. Umocnienie wierzy, opiekę Matki Bożej, potrzebne łaski dla rodziny Romaninka, dla Galiny, Aleksandra, Tatiany, Aleksandra i we wszystkich naszych prośbach. Pod Twoją obronę uciekamy. Prośbami racz nie gardzić potrzebach naszych, ale wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Anno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska. Módl się za nami. Примите Божие благословление. Пан з вами, I z duchem Twoim. нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите у супокои Христа. Dziękuję Panu Bogu. O zbawcza hosty Jego godności, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi lęta wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny,
Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie, abyś Kościół Twój święty rządzić i zachować raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś Ojca Świętego i wszystkie stany duchowne w jedności i pobożności zachować raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś nas do pokuty prawdziwej przyprowadzić raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś nas w służbie Twojej świętej utwierdzić raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś karanie Twoje od nas oddalić raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś urodzaje ziemskie dać one w całości zachować raczył. Prosimy Cię, Panie, my grzeszni Ciebie, Boga, prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. O Jezu, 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 zmiłuj się nad nami. O Maryjo, Maryjo, Panno i Matko Boża, przyczyń się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.